Усіх вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша. І ведаеце, у мяне звычайна даволі шмат пытанняў да таго, як функцыянуюць нашыя гарады. Уласна кажучы, таму я і раблю гэты падкаст. І сёння я б хацела з вамі паразмаўляць пра адно пытанне, якое я яшчэ чамусьці не закранала, а яно для мяне вельмі балючае. Амаль такое ж самае балючае, як праблема усякіх гарадскіх святаў. Калі вы не слухалі гэты выпуск, спасылка будзе ў апісанні, паслухайце абавязкова. І пытанне гэта зноў жа звязанае з мастацтвам і з мастацкім густам. Я зараз скажу пра дызайнерскія рашэнні ў нашых гарадах і тое, чаму яны такія дзіўныя. Чаму яны мне даволі часта проста эстэтычна не падабаюцца, а бывае, што я на іх гляджу і адчуваю проста нейкі гішпанскі сорам. Я кажу зараз пра шматлікія праявы выяўленчага мастацтва, напрыклад, у маім любімым горадзе Гродно. Хаця іншыя гарады не тое, каб моцна адрозніваюцца. Место на посту в музее МВД в столице занял городовой, правда, не настоящий, а бронзовый. Я маю на ўвазе ўсякія навачасныя скульптуры, плакацікі, панно. Вось, напрыклад, скульптура глобуса на Савецкай плошчы. Калі вы бываеце на Савецкай плошчы, вы дакладна бачылі гэтую металічную канструкцыю. Глобус як глобус, але ў мяне да яго пытанне: а ты што глобус тут робіш? Ты што тут увогуле забыўся, быццам бы не урок геаграфіі? Можна адчапіцца ад глобуса і пайсці куды-небудзь у спальныя раёны і пабачыць сцяну жылога дома, на якой раптам вырас сланечнік. Вот это поворот! Расцвёў такі. Гэта я кажу пра вуліцу Суворова, напрыклад. А ў дварах старых панелях, скажам, на вуліцы Белуша, і таго лепей. Усякія творы народнага мастацтва, як то пальмы з бутэлек, агароджы для плота з бутэлькавых покрывак, нейкія лебедзі з шын і яшчэ пафарбаваны ў блакітны ружовы колер камяні. Выходзім са спальных раёнаў, нешта там занадта жудасна, вяртаемся ў цэнтр. На вуліцы Стэфана Баторыя нас напаткае якая-небудзь бандарная расцяжка. Кшталту святкуем Новы год ці віншуем са святам дажынак. Уявіце сабе гэту расцяжку. Я адчуваю, вы яе проста бачыце, там усё так хлебасольна, там калаш з розных хлябоў, каласкоў, сцягоў, трактароў, там яшчэ будзе якая-небудзь карова ў куточку. А па цэнтру чырвонымі літарамі якога-небудзь стылізаванага шрыфту сценню будзе напісана «Віншуем са святам дажынак». Збираем разам урожай, які сягоння мы ўзрасцілі. І ад гэтага мне чамусьці становіцца балюча і сорамна. Таму што гэтая бандарная расцяжка і ўвесь гэты сельскагаспадарчы калаш з курсіўнымі чырвонымі літарамі выклікаюць у мяне адно пытанне. Навошта так? Вось побач вісіць які-небудзь банер з рэкламай Кока-колы. Там будзе 3 колеры: чырвоны, белы і чорны. Чырвоны фон, белы надпіс і чырвона-бела-чорная бутэлька ў сярэдзіне. І гэта выглядае чамусьці нашмат больш прывабна, і вочы не разбягаюцца. Ну, прынамсі, для мяне так. Я не ведаю, гэта пытанне майго асабістага густу, ці ёсць нейкія аб'ектыўныя крытэрыі таго, што прыгожа, а што не прыгожа. Я ўзяла каментар у дызайнера, які працуе ў буйным беларускім рэкламным агенцтве, а паходзіць з Гродна. І ён таксама мае некаторыя пытанні да ўсёй рэкламнай эклектыкі, што мы з вамі рэгулярна бачым. У мэтах бяспекі я папрасіла сваю сяброўку Александру Гушчу зачытаць адказы спадара дызайнера. На рэкламных банерах, якія замаўляюць выканкамы, звычайна сабраныя ўсе базавыя дызайнерскія памылкі. А як мы разумеем, банер з дажынкамі – гэта якраз справа рук выканкамаў. Ёсць шэраг правілаў, як мусіць выглядаць той банер, каб усё добра чыталася, выглядала прыгожа і эстэтычна. Аднак не абавязкова атрымліваць адмысловую адукацыю і ведаць тыя правілы кампазіцыі, разумець, як трэба выроўніваць тэкст і якія колеры спалучаць паміж сабой, а якія лепей не трэба. Людзям з добрай нагледжанасцю, запомнім гэтае слоўца, якія бачылі шмат прыгожага дызайну, які выкананы па ўсіх правілах вёрсткі, і так будзе зразумела, што з плакатам «Святкуйма дажынкі з каровамі» і курсіўным чырвоным шрыфтам нешта не так. Хто ўвогуле тыя людзі, якія вырашаюць, як мусіць выглядаць вонкавая рэклама дзяржаўных прадпрыемстваў? Дзяржаўнае прадпрыемства абвяшчае тэндэр. Па ўмовах тэндара, хто танней возьмецца зрабіць дызайн, тыя і атрымоўваюць замову. Самыя буйныя і прафесійныя агенцыі Беларусі на такое не пойдуць. Яны на кантрактах з вялікімі міжнароднымі бізнес-арганізацыямі, як тая ж Кока-кола, заробяць у разы болей.
У тэндары будуць удзельнічаць невялічкія мясцовыя агенцыі, якія згодныя на любыя грошы. Звычайна там працуюць не самыя крутыя спецыялісты. Але нават калі дызайнер ці дызайнерка зробіць усё згодна з правіламі і прыгожа, то тая дзяржаўная арганізацыя, хутчэй за ўсё, такі варыянт не прыме. Проста людзям з таго боку звычайна бракуе той самай нагледжанасці і разумення, як выглядае прыгожы дызайн. Таму яны запатрабуюць, каб на макет упіхнулі і хлеб, і жыта, і карову, і неба зрабіць ярчэй, прынамсі таму, што такія банеры ў іх заўсёды, і навошта нешта мяняць. Нешта такое адбываецца часта і з прыватнымі арганізацыямі, калі заказчыку падаецца, што для рэкламы яго рэстарацыі трэба зрабіць калаж з усіх магчымых страў на фоне блакітнага неба, то агенцыя не будзе з ім спрачацца. Заказчык заўсёды мае рацыю, асабліва для маленькіх агенцый. Мне падаецца, асноўная праблема ў кліенцкім боку, які можа забракаваць любы харошы дызайн, але пагадзіцца на любы няякасны. Мне падаецца, што калі б у дзяржаўныя ўстановы раптам пачалі прымаць прафесійных маркетолагаў ці крэатыўшчыкаў, якія будуць прымаючым бокам па дызайну, то гэтая праблема вырашыцца. Я б сказаў, што можа адукацыя і не абавязковая, а дастаткова проста мець тую нагледжанасць. Але ў нас у Беларусі мае месца нешта накшталту ланцужковай рэакцыі. Мала прыгожага дызайну, таму людзі не бачаць прыгожага дызайну, таму узгадняць непрыгожы дызайн. І вакол становіцца яшчэ больш непрыгожага дызайну. Разарваць гэты ланцужок, мне падаецца, можна толькі, калі прафесіяналы будуць прымаць фінальнае рашэнне. Калі ацэньваць вонкавую рэкламу ў Гродні зараз, то амаль усё візуальнае афармленне дзяржаўных прадпрыемстваў гэта вельмі дрэнна. Калі казаць пра прыватны бізнес, тут 50/50. Зноў жа, некаторыя заказчыкі абіраюць для сябе прыгожую і густоўную рэкламу. Некаторыя патрабуюць зрабіць па-іхняму, нават калі ад пачатку прапанаваны дастойны варыянт. Суцэльна мне хутчэй не падабаецца тое, як выглядае візуальнае афармленне рознай рэкламы ў Гродні. То бок атрымліваецца, што асноўная праблема нават не ў дрэнных дызайнерах, як можна было б падумаць. Ведаеце, у рынкавых умовах, калі б да іх проста усе перасталі звяртацца, яны былі б вымушаны або падвысіць сваю кваліфікацыю, або сысці з прафесіі. Але людзі працягваюць да іх звяртацца. І быццам бы праблема ў тым, што людзям, заказчыкам, бракуе нейкай мастацкай адукацыі ці проста эстэтычнага густу. Хаця гэта ўсё, канешне, гучыць даволі напышліва. Як я і казала ў пачатку выпуска, праблема, на мой густ, не толькі з рэкламнымі расцяжкамі. Далёка не толькі з рэкламнымі расцяжкамі. Я кажу і пра сацыяльную рэкламу, якую вешаюць гарадскія ўлады за грошы падаткаплацельшчыкаў і падаткаплацельшчыц, так на секундачку, і пра прыватную рэкламу якога-небудзь шынамантажу. Давайте вернемся да скульптур. Перанесемся да глобуса на плошчы Савецкай. Пытанне да яго насамрэч ёсць не толькі ў мяне. У 2018 годзе у такім медыа «Спутнік Беларусь» выйшаў разгромны артыкул. Гродзенская дызайнерка і сябра Саюза мастакоў скардзілася на тыя скульптурныя кампазіцыі, якія з'явіліся ў Гродні на папярэднія фестывалю нацыянальных культур. Фестываль нацыянальных культур зноў вітае сяброў у старажытным горадзе над Днёманам. Там быў якраз той глобус, а яшчэ печатка, якая сімвалізуе печатку часоў магдабургскага права, вось якая таксама ляжыць на той плошчы Савецкай. А яшчэ тыя сметніцы, якія ледзі і джентльмен, якія прыпадымаюць капелюшы, дзякуючы тым, хто кідае ў іх смецце. А яшчэ дзіўная альтанка на вуліцы Дарвіна. І карацей, у спадарні дызайнеркі з артыкула на Спутніку былі такія ўражанні. Чаму такое непаважлівае стаўленне да прадмета, які выконваў сакральную ролю? Тут гаворка вядзецца пра скульптуру пячаткі на Савецкай плошчы. Гэта такая вялізная скульптура, вялізная пячатка, якая проста ляжыць у траве. Так яна выглядае. Ён мілаваў, ён дараваў, у ім была велізарная сіла дзейства. Пячатку трэба беражліва захоўваць у шкатулцы, а не выкідаць на клумбу. Адбылася падмена паняццяў, гэта недапушчальныя рэчы. Драцяны каркас на фоне самай прыгожай панарамы горада выглядае як іншароднае цела. А тут дызайнерка мела на ўвазе гэтую белую альтанку на вуліцы Дарвіна, там, дзе аглядная пляцоўка. Памятаеце, такая белая альтанка з драцяным каркасам, і ў яе дах пластыкавы рознакаляровы. Такая шкатулка-самацвет проста. Альтанка не ўпісваецца ні па колеры, ні па стылістыцы, ні па маштабе.
Тут увесь прыём дрэнны, асабліва колер. Лепш бы зрабілі яе незаўважнай са шкла. Гэта кіч у вышэйшай ступені. Кіч у вышэйшай ступені. Што за слово ўвогуле такое кіч? Спраўдзім Вікіпедыю. Вікіпедыя кажа, што кіч – гэта стэрэатыпнае псеўдамастацтва. У аснове яго ўвага да экстравагантнасці і крыклівасці элементаў. Кіч звычайна даходзіць ад элементарных эстэтычных каштоўнасцяў і адначасова ён, як бы мовіць, агрэсіўна-прымітыўны. Відавочна, нам з вамі давядзецца разбірацца з гэтым паняткам кіч, без яго не абыдземся. У 2021 годзе выйшла кніга Дар'і Бунеевай «Кіч у беларускім мастацтве». Напэўна, вы памятаеце гэтую кніжку, там яшчэ такія снапы сена з вачыма на вокладцы. Спадарня Дар'я піша, што сам тэрмін кіч узнік напрыканцы 19 стагоддзя. Чаму ён тады ўзнік? Таму што працэс урбанізацыі і працэс індустрыялізацыі і сельскае насельніцтва масава пераязджала ў гарады, каб пачаць працаваць на фабрыках ды заводах. Людзям патрэбная нейкая культура. Яны намагаліся перавесці сваю сельскую культуру, але атрымоўвалася не вельмі паспяхова. Бо горад не вёска. Напрыклад, беларускія гарады ўзяць, дзе ты там знойдзеш дабатканыя дарожкі, якія перадаваліся з пакалення ў пакаленне, ці якую салому, каб сплесці павука сонца. Даводзілася з падручных сродкаў вырабляць нешта такое прыгожае. То бок людзі адмаўляліся ад сваёй сельскай культуры, у элітарную гарадскую культуру не інтэграваліся, стваралі нешта сваё, атрымлівалася, так сабе. Такое. У савецкі час працэс урбанізацыі працягваўся, і тэндэнцыя гэтая кічавая працягвалася таксама. І доўгі час кіч быў такой з'явай нізавой і народнай. Вось, напрыклад, усе гэтыя дываны з аленямі і героямі казак на сценах. Усе гэтыя штучныя кветачкі ў хрустальнай вазе. Усе гэтыя паштовачкі з выявамі любімых акцёраў. Гэта ўсё дапамагала савецкім грамадзянам неяк ачалавечыць свой тыповы савецкі быт, асабліва калі яны жывуць недзе ў інтэрнаце ці ў камунальнай кватэры. Памятаеце фільм «Москва слезам не верыць»? Што там толькі гэтыя гераіні не рабілі, каб у сваім пакойчыку ў інтэрнаце неяк навесці уют. Пераглядзіце, як выглядаў іх пакойчык, вельмі цікава. Хаця можаце проста ўспомніць, як выглядалі пакоі ў кватэры вашых бабулей. Абавязкова на шафе вісела якая-небудзь фатаграфія якога-небудзь Андрэя Міронава, і недзе там на сцяне ў спальні быў які-небудзь дыванок з аленікамі. Але гэта ўсё ў народным мастацтве і ў народным, скажам так, дызайне інтэр'ераў. А тым часам уся афіцыйная культура і мастацтва яны былі вельмі ідэалізаваныя, вельмі вывераныя, вельмі дакладныя и вельми цензураванные. Площадь Победы с памятником-монументом в центре, вечно живая память о советских солдатах и партизанах, павших в боях за освобождение Беларуси. І ў савецкім мастацтве, нягледзячы на ўсю яго шаблоннасць, ідэалагізаванасць, усё ж быў нейкі свой шарм. Што не кажы, а калі ёсць усе гэтыя саюзы мастакоў, творчыя камбінаты, нейкія аб'яднанні, даводзілася падтрымліваць які-ніякі прафесійны ўзровень. Таму і зараз мы часта глядзім на якое-небудзь савецкае стварэнне, на які-небудзь манументальны будынак, скульптуру ці панно, і мы разумеем, што гэта ўсё як бы прапаганда, але яна якасная. Гэтага нельга сказаць, на жаль, пра тое, што мы бачым на вуліцах сённяшніх гарадоў у Беларусі. Як так атрымалася, што ад гэтага савецкага прапагандысцкага, само сабой, але ўсё ж мастацтва, мы дайшлі да беларускага кіча. Просто действительно. Как это так? Дар'я Бунеева лічыць, што ва ўсім вінаватая дэмакратызацыя. Што маецца на ўвазе? Распаўся Савецкі Саюз. Узнік вольны рынак. Але беларускія грамадзяне і грамадзянкі абіраць якасныя не былі прывучаныя. То бок у вас ёсць нейкая адзіная савецкая культура і мастацтва, якое насаджаецца вам зверху. А нейкага шырокага выбару, каб і тое паглядзець, і гэтае, і тут выбраць у вас няма. Суадносна, як вы навучыцеся выбіраць якаснае, калі ёсць толькі адно? Памятаеце гэты анекдот пра тое, што савецкі пламбір быў найлепшы, бо быў адзіны? Вось нашы грамадзяне пасля развалу Савецкага Саюза і пачалі хапаць усё, што мастакі толькі прапанавалі. Вы, напэўна, яшчэ памятаеце усе гэтыя цудоўныя, тыповыя, як пад капірку намаляваныя карціны, якое-небудзь возера, і там якая-небудзь лодачка, ці які-небудзь нацюрморт са сланечнікамі, ці якія-небудзь коні, якія кудысьці імкнуцца. І ўсё гэта ў нейкім такім мульцяшным стылю, затое вельмі ярка. І вось такія карціны ў нулявых віселі прыблізна ва ўсіх у кватэрах. Гэтыя карціны прадаваліся проста ў крамах, дзе прадавалася мэбля, і шмат у каго яны віселі проста ў кожным пакою. Гэта было даволі танна, і быццам бы штосьці вісіць такое прыгожанькае.
Вось гэта тая гісторыя, што здараецца, калі раптам на рынок выходзіць шмат усяго нізкаякаснага, а навыку абіраць якаснае у вас як бы няма, ды асабліва грошай няма, каб заглядацца на тое якаснае. Ну ладно, простыя грамадзяне не маглі адрозніць сапраўднае мастацтва ад, божа даруй, шырпатрэба. Увогуле, гэты выпуск, ён атрымліваецца нейкі напышлівы, але што я зраблю, калі мастацтвазнаўцы і культуролагі, і культуралагіцы вось так ставяцца да ўсяго гэтага сучаснага беларускага мастацкага асяроддзя. Возьмем афіцыйную дзяржаўную культуру. І там таксама ўзнікае адчуванне, што не было выпрацавана аніякіх інструментаў, як адрозніць якасны дызайн ад неякаснага, прыгожую карціну ад непрыгожай, таленавітага творцу ад неталенавітага. Напэўна, і не было такіх патрэбаў беларускай дзяржавы. Не магу сказаць, каб культура і мастацтва ўвогуле калісьці ў яе былі ў прыярытэце. Вось таму так і здарылася, што з аднаго боку усе гэтыя месцамі смешныя карціны ў нас у дамах, а на вуліцах у нас такога самага кшталту бандарныя расцяжкі, святкуйма дажынкі. Каб дажынкі атрымаліся святочнымі, атмасфернымі і маштабнымі, хлебаробам прынёмання прыйшлося сур'ёзна папрацаваць цягам аграсезона. Каб падвесці нейкую выснову. Дар'я Бунеева лічыць, што вось гэта запаволенасць у фармаванні арт-рынку звязана з наступнымі фактарамі. Пад арт-рынкам што маецца на ўвазе? Вы, напэўна, у амерыканскіх фільмах бачылі, як ёсць нейкія крутыя мастакі, якія на аукцыёнах прадаюць свае шэдэўры за дзесяткі тысяч даляраў, дык вось у Беларусі такога няма. Ці амаль няма. Чаму не развіўся гэты арт-рынак? Ну, па-першае, разваліўся Савецкі Саюз, і ў выніку перасталі працаваць механізмы дзяржаўнай падтрымкі мастацтва. Але і рынкавыя структуры не развіліся ў дастатковай ступені. Вось мы і апынуліся ў сітуацыі паміж небам і зямлёй. З другога боку, невысокі матэрыяльны дастатак насельніцтва. Якія вам аукцыёны з карцінамі па 10 тысяч даляраў, калі сярэдні заробак толькі нядаўна дайшоў да 500 даляраў. Это цифра святая. Ну і трэцяе, недастатковы ўзровень адукаванасці насельніцтва ў сферы мастацтва. Зноў жа, калі вам усе сродкі масавага інфармавання паказваюць толькі адзін прыклад, і вось толькі адно добра, і абіраць вам ніколі не трэба, таму што за вас ужо ўсё абралі, як вы навучыцеся, уласна кажучы, абіраць. Але апошнім часам, апошнія 2 дзесяцігоддзі, усё ж такі сталі з'яўляцца нейкія прыватныя галерэі, нейкія таленавітыя мастакі і мастачкі пачалі выйграваць міжнародныя нейкія конкурсы, іх цяпер прызнаюць на міжнародным узроўні, і гэта ўсё сапраўды вельмі таленавіта і арыгінальна выглядае. То бок не ўсё беларускае мастацтва кіч. І як апазнаць той самы кіч? Давайце разбірацца. Па-першае, у кічовага мастацтва, якое вы сустракалі на вуліцах 100%, і, магчыма, у галерэях, калі вы бываеце ў галерэях і аглядаеце карціны мастакоў і мастачак, асабліва неяк афіліяваных з дзяржавай. У кічовых творах заўсёды шмат стэрэатыпнасці. Прычым нейкай вельмі недарэчнай стэрэатыпнасці. Вось успомню той глобус на савецкай. Такіх металічных глобусаў насамрэч па ўсім свеце даволі шмат, хоць у ЗША, хоць і Філіпінах. Але ніякага спецыяльнага дачынення глобус да савецкай плошчы не мае. То бок гэта нешта тыповае, але пры гэтым абсалютна не да месца. А што датычыцца колераў, то кічовае мастацтва любіць колеры яркія і трывіяльныя. Вось як з дзіцячага садочку, памятаеце? Неба блакітнае, сонца жоўтае, траўка зялёная. Бярэм проста з баначкі, колеры не змешваем, малюем ярка. Самы прыгожы малюнак – гэта самы яркі малюнак. Карацей кажучы, калі вы паглядзелі на нейкі твор, на нейкую скульптуру, на нейкае, зноў жа, пано, і вам падаецца, што, прафесійны ўзровень мастака быццам вы такі сабе, твор не тое, каб арыгінальнае, нешта падобнае вы ўжо бачылі 100 500 разоў, і месца ў сацыяльнай прасторы нейкае недарэчнае, прычым тут глобус да плошчы. Будзьце ўпэўненыя, перад вамі кіч. Дзе канкрэтна мы яго можам сустрэць? Напрыклад, у манументальным мастацтве, ва ўпрыгожванні будынкаў. Стены на территории телерадиокомпании Гродно тоже украшены креативными рисунками. Ярко, весело и интересно. Ведаеце, фрэскі, барэльефы, гэта ўсё засталося ў савецкім мінулым. Цяпер у нас жэсы разам з мясцовымі жыхарамі весела аздабляюць пад'езды і трансфарматарныя будкі усякімі краявідамі, сцэнамі сказак, але пры гэтым са стрыт-артам праблемкі. Стрыт-арт няшчадна замазваюць тыя самыя камунальшчыкі. Па-другое, мы можам сустрэць кіч у скульптуры. І сучасная гарадская скульптура, яна пазбаўляецца вось гэтага пастамента, яна існуе ў непасрэдным гарадскім асяроддзі, максімальна набліжаючыся да чалавека.
Успомнім пячатку, якая проста валяецца на клумбе. Ну і яшчэ да кічу спадарня Дар'я Бунеева аднесла самадзейнае мастацтва, інсталяцыі і ленд-арт. Што гэта такое? Гэта ўсе самаробныя лебедзі з аўтамабільных шын. Гэта нейкія фабрычныя цацкі, якія сядзяць на пеньках у дварах нашых любімых хрушчовак. Гэта нейкія парсючкі з пластыкавых бутэлек. Карацей, усё тое, што самі людзі эканамічнымі сродкамі сабралі і зрабілі нешта вось такое творчае, рэалізавалі свой творчы патэнцыял. Усё гэтае народнае мастацтва яшчэ называюць жэк-артам. Ведаеце, як жылічная эксплуатацыйная кантора, вось і людзі, якія там жывуць на тэрыторыі гэтай канторы, карацей, вось яны ўсе і ёсць гэтыя мастакі і мастачкі. Гэта з'ява мяне так зацікавіла, бо, ведаеце, адна гісторыя гэта творы дзяржаўных структур, за якія плацяць грошы падаткаплацельшчыцы і падаткаплацельшчыкі. І ўсё гэта, канешне, можна, як сацыёлог ці сацыялагіня, адстранённа вывучаць, але даволі складана, таму што ўсё адно на падсвядомасці, куды ідуць нашыя грошы, на што ідуць нашыя грошы. А ў выпадку з гэтым дваравым мастацтвам ты разумееш, што проста людзі на свае ўласныя сродкі, што такое зрабілі. Яны паспрабавалі неяк упрыгожыць сваю прастору і зрабіць прыемна сваім суседзям. І вось гэта ў мяне вызывае усмешку і нейкае замілаванне. І не толькі ў мяне. Я пагаварыла са спадарняй Малгажатай. Спадарня Малгажата мастацтвазнаўца, і яна пісала дысертацыю на гэтую самую тэму жэк-арт. Зараз яна нам сама раскажа, як вызначае той самы жэк-арт. Што для яе значыць гэты тэрмін? Жэк-арт гэта такі тэрмін, які нармальна так замацаваўся і ў інтэрнэт-прасторы, і зараз выходзіць уже на публіку, і ўжо просты нейкі карыстальнік інтэрнэта не толькі ведае, што такое жэк-арт. Прыкладна. Тэрмін гэты такі умоўны, можна сказаць жартоўны, але прываблівае даследавальнікаў. Гэта з'яўляецца часткай стрит-арту. Жэк-арт — это такое разнастайнае слово, і яно толькі фарміруецца ў соцыуме і, можна сказаць, і ў мастацтвазнаўстве. І тут узнікае тэрміналагічная праблема. Справа ў тым, што ад часу да часу ў артыкулах у інтэрнэце да жэк-арту адносіць не толькі творы мастакоў-самавукаў, але і якраз творы супрацоўнікаў і супрацоўніц дзяржаўных арганізацый. Карацей, усё тое, што Дар'я Бунеева і я разам з ёй аднеслі да тэрміна кіч, вось гэтае нізкаякаснае мастацтва, у іншых крыніцах проста ўсё называецца жэк-артам. Складана, праўда? Жэк-артам называюць шмат якія рэчы. Некаторыя даследавальнікі, вот такія першапачаткоўцы, спрабуюць выявіць нейкую класіфікацыю жэк-арта. Жэк-арт, які створаны жыхарамі, аматарамі. Ёсць жэк-арт, створаны менавіта камунальнымі гэтымі канторамі. І ёсць таксама такой жэк-арт змяшанага тыпу, калі удзельнічае і мастак, і камунальныя службы. Мне асабіста больш падабаецца той падыход, што жэк-арт гэта толькі аматарскае мастацтва, і спадарня Малгажата ў сваёй працы таксама пад жэк-артам разумела менавіта творчасць аматараў і аматараў. Я засяродзілася ў сваім даследаванні менавіта на жэк-арце аматарскам, гэтыя скульптурныя ансамблі. Калі мы прадставім нейкі спектр, ёсць тое, што кічавае такое, што штампавае, яно находзіцца ў канцы. А ў самай вышыні, напрыклад, наіўнае мастацтва нашай Алёны Кіш. Алена Кіш гэта такая беларуская мастачка-прымітывістка са Слуцкага раёна. Яна была майстрыцай, якая рабіла дываны ручной працы, і яна была вандроўнай мастачкай, якая значную частку жыцця проста хадзіла з вёскі ў вёскі і малявала тыя дываны за кавалак хлеба. Усім падавалася, што яна нейкая вар'ятка, яе не разумелі, і ўвогуле яе маляваныя дываны атрымалі вядомасць ужо пасля яе смерці. І калі вы ніколі не бачылі гэтыя дываны, я вам раю шчыра пагугліць. Пацікаўцеся, гэта вельмі класна і вельмі шмат добра кажа пра беларускую культуру. І ёсць падобныя прыклады, я іх разглядала, напрыклад, ёсць адзін майстар са Слуцка. Я ездзіла да яго ў госці, і ты сапраўды ўваходзіш, і там тыя ж вобразы народнага мастацтва, тыя ж нейкія дзіўныя райскія птушкі. Гэтыя пальмы, яны таксама нейкі такі маляваны рай створваюць. Важна знайсці гэту мяжу
калі гэта пераўтвараецца ўжо ў нейкі такі мастацкі свет. На нейкім нашым выхаваным гусце мы можам ідэнтыфікаваць, што для нас з'яўляецца трэшам, смеццем, а што сапраўды цікавіць, прываблівае вока. Ад часу да часу такая аматарская творчасць з падручных сродкаў нават становіцца пунктам прыцягнення турыстаў. У ЗША ёсць такі аўтар, які са смецця зрабіў цэлы такі парк, прастору, і назваў яе чароўныя сады. Чароўныя сады — гэта такі мазаічны лабірынт, а мазаіка гэтая зроблена з усялякіх аскепкаў шкла, старых часцін ровара, пабітага посуду і так далей. Таксама пагугліце, таксама вельмі натхняе. Там сапраўды нешта такое дзіўнае, сюррэалістычнае. Можа, ты пужаешся вось гэтага смецця, але ёсць у гэтым нейкая эстэтыка, заложен нейкі сэнс такі мастацкі. Вынік, што гэта прываблівае. Аднак чароўныя сады — гэта адно, а лебедзі з гумовых шын і пальмы з пластыкавых бутэлек у дварах нашых панелек — зусім іншая справа. Цікава, як менавіта такія творы ацэньвае мастацтвазнаўца. Я бачу ў гэтым нейкую такую прыгажосць, але я разумею, што гэта вынік таго, што тэрыторыя была неўладкаваная, можна сказаць, закінутая. І вось нейкі ініцыятар несанкцыянавана зрабіў вось па яго бачанню ўпрыгожванне. Гэта спроба. Я бачу мала ў гэтым негатыўнага. Хаця Жакард — гэта твор індывідуальнага мастацтва, а не фабрычнага, у ім чамусьці з'явілася вельмі шмат штампаў. Я папрасіла спадарню Малгажату назваць самыя папулярныя гэтыя формы народных скульптур і патлумачыць, чаму яны такія аднолькавыя. Лебедзь па-крышкі, грыбочак зверху такая місачка, вось гэта такія мухаморчыкі існуюць, пафарбаваны камень у выглядзе багоўкі, таму што гэта лёгка чытаецца для масы. І гэта лёгка зрабіць, даволі лёгка. Але, канешне, у выніку яно так множыцца, як бы мазоліць вока. А вось што сапраўды арыгінальна, але ўсё адно мазоліць вока, дык гэта нашыя гродзенскія скульптуры. Ніяк я не супакоюся, спадарства. З таго самага наборчыку, які з'явіўся ў 2018 годзе перад фестывалем нацыянальных культур, мне больш за ўсё ў душу запалі сметніцы, гэта пан і паненка, якія прыпадымаюць капелюшы. І я вырашыла запытацца ў спадарні Малгажаты, раз уж да мяне ў рукі трапіла прафесійная мастацтвазнаўца, чому не так балюча глядзець на гэтай сметніцы, як увогуле вызначыць, ці нейкае мастацкае рашэнне для горада дарэчнае і густоўнае, ці недарэчнае. Ну вось глядзі, асяроддзе плюс самацэннасць аб'екта, яго нейкая мастацкая каштоўнасць, што ў яго закладваюць. Які сэнс у гэтых сметніц? Промах у асяроддзі, да, яно недарэчна там глядзець, ладно, промах. Давай глядзець на самую рэч. Атрымліваецца, што мы як бы у чалавека, у даму тую ці у таго джентльмена мы кідаем смецце. Нейкі пасыл такі дзіўны. Калі хаця б адзін кампанент працаваў, а тут і безгустоўнасць, і нету мастацкай нейкага зместу, ці ён такі дрэнны, нейкі вычварэнскі, і яшчэ і асяроддзе недарэчнае. Узнікае пытанне, а чаму тады ўлады, нават пасля артыкула на спутніку, нічога не зрабілі з гэтымі сметніцамі? Яны стаялі як стаяць, і чаму такіх дзіўных арт-аб'ектаў з часам не становіцца меней, а наадварот толькі болей? Няма у улады разумення, што захаваць, што можа прывабліваць турыстаў, а што трэба знасіць. Няма ў нас такога агульнага выхавання густу, нагледжанасці. І зноў гэтая нагледжанасць. Ну, зноў жа, мы вяртаемся да таго, што няма прафесіяналаў, не падключаюцца прафесіяналы, якія ведаюць, што пасуе гэтаму асяроддзю, што не. Прымаюцца такія нейкія неадназначныя рашэнні. Падаецца, у выніку мы прыйшлі да таго, што казаў мой суразмоўца-дызайнер. Бракуе ведаў, бракуе прафесіяналізму. А адказ на пытанне, што рабіць, даволі прадказальны. Падвышаць узровень адукацыі. Я яшчэ атрымлівала педагагічную адукацыю. На лекцыях мы разважалі наконт таго, як данасіць інфармацыю да дзяцей, калі мы вяртаемся к нейкаму сучаснаму мастацтву. Яно неадназначнае, яно дагэтуль не ўспрымаецца масамі, але гэта варта знаёміць і варта неяк правільна паднасіць. Вось, напрыклад, даже ў мастацкіх школах такія выпадкі ёсць. Калі настаўнік кажа, што Малевіч не ўмее маляваць, што чорны квадрат гэта штосьці такое недарэчнае. Вось гэта корань.
што мы як бы выхоўваемся з такімі ўжо стэрэатыпамі пэўнымі. Напрыклад, ладно, ты не шануеш гэты квадрат Малевіча, мая бабка лепш намалюе, але табе патлумачыць мастацкую ідэю агульную, да? Гэта каштоўна. І калі гэта будзе разуменне, тады будзе такое стаўленне. Гэта мне не блізка, але я гэта паважаю. І чым больш ты будзеш знаёміцца з гэтым усім, тым менш будзе такіх вось людзей, якія не разумеюць, што гэта такое, мысляць неяк стэрэатыпна. І так мы скончваем гэты выпуск. Па-першае, выснова такая мне не падалося. Шмат якія візуальныя творы ў Гродні вельмі нізкай якасці. Што вонкавая рэклама, якую я таксама насамрэч адношу да мастацтва камерцыйнага, але мастацтва, таму што, ведаеце, Сальвадор Далі таксама маляваў лагатыпы для брэндаў. Тое самае датычыцца і непасрэдна ўсякіх мастацкіх рэчаў, усіх гэтых скульптур, усіх гэтых карцін на ўсю сцяну. І прафесійныя мастацтвазнаўцы і дызайнеры з дызайнеркамі згодныя са мной менавіта з пункту гледжання сваіх прафесійных ведаў. То бок гэта не пытанне густу. Камусьці падабаюцца гэтыя баннерныя хлебасольныя расцяжкі, а камусьці сціплы мінімалістычны баннер Кока-колы. Не, ўсё ж такі ёсць у дызайне і мастацтве нейкія аб'ектыўныя правілы, што ёсць добра і што ёсць дрэнна. Той спадар-дызайнер, з якім я паразмаўляла, лічыць, што змагацца з гэтай праблемай трэба проста такім чынам, каб людзі, якія прымаюць рашэнні, мелі адмысловую адукацыю. А мастацтвазнаўца спадарня Малгажата лічыць, што трэба адукаваць усіх са школы, каб выхоўваць ва ўсіх той мастацкі густ. Я б сказала, што было б недрэнна, каб і ў школах былі тыя ўрокі мастацкай культуры, і каб на працу бралі па магчымасці прафесійных людзей. Але ў мяне застаюцца некаторыя пытанні. Асабіста мне, напрыклад, мне падаецца удалым рашэнне давайце проста ўсіх адукуем, таму што гэта ўсё адно дачакацца, пакуль гэтае новае адукаванае пакаленне вырасце, а старое сыдзе. Гэта як бы не вельмі прадуктыўна сядзець і чакаць, пакуль старыя сыдуць. Што мне падаецца ўсё-такі рашэннем? У цэлым я вельмі веру ў інстытуты і распрацаваныя механізмы. Я веру ў рынак. Я веру ў тое, што якія-небудзь камісіі па чамусьці, парламенты, парламенцкія камісіі сапраўды могуць штосьці вырашыць і змяніць, калі гэта, канешне, сапраўдны парламент і сапраўдная ў ім камісія. Якім менавіта чынам усё гэтае вырашэнне мусіць адбывацца, я дагэтуль не ведаю. Гэтая тэма мяне дагэтуль хвалюе, і я з гэтым буду разбірацца глыбей. Сваім меркаваннем вы можаце падзяліцца ў каментарах на платформе, дзе вы слухаеце гэты падкаст. Напрыклад, гэта можна зрабіць на Кастбоксе ці ў Ютубе. Мы выходзім на Ютубе, але памятайце пра сваю бяспеку. І памятайце таксама, што трэба паставіць лайкі, зорачкі і ўсе астатнія прыемныя адзнакі і падпісацца на наш падкаст. Пачуемся. Уважаемые пассажиры, памятайте, вы обязаны оплатить проезд. Набывайте проездные билеты на начало поездки.